Вось гэты трамвай у Быдгошчы нікуды не едзе ўжо шмат гадоў, таму што ўнутры кафэ. Але мяркуючы па тварах некаторых прахожых, яны не адразу ў гэта вераць. Сёння нядзеля, на гадзінніку каля 8 гадзіны раніцы, і наша галоўная вандроўніца, наш бішон Шэлі, сёння везе нас у падарожжа. І ведаеце што? Яна сёння дэбютируе, у яе дэбют. Яна ўпершыню паедзе ў цягніку, і ў яе ёсць уласны білет. Куды мы поедем? Для гэтага трэба паглядзець гэтае відэа. Таму прашу з вас прагляд, падабайка, каментар, ну і паехалі! Перад дарогай у кожнага свае задачы. Я збіраю рэчы, а Сярога стварае бачнасць актыўнай дапамогі. І між тым я збіраю стратэгічны запас корму для Шэлі. Прычым не проста запас, а прыкладна на выпадак, калі цягнік раптам заблудзіцца дзе-небудзь. За акном, дарэчы, лье як з вядра. Але нас гэта зусім не палохае. Наадварот, нават цікава, дождж едзе з намі ці застанецца дома. Наогул праграма ў нас насычаная. 4 гадзіны майстар-класаў, потым абед і потым зноў цягнікі дадому. Але гэта ўсё потым. Цяпер мяне больш хвалюе пытанне больш важнае. Як будзе паводзіць сябе Шэлі ў сваім першым чыгуначным падарожжы? Будзе спакойна глядзець у акно, ці знаёміцца з пасажырамі, альбо адразу запатрабуе месца ў акна і гарбату ў падшклянку. Ну, хутка мы даведаемся. Алюка едзе на фестываль чарговы. Да, Алюка, так? Ты задавалена? Задавалена. Это ж столькі працы за плячыма. Малайчынка ты, Алюка. Едем, карацей. Ну што, прыбылі мы на вакзал. Шэлі ехала на руках у мяне, потым на руках у Аліўкі. Увогуле падарожнічае з камфортам, як сапраўдная зорачка. У цягніку наша пухнатая пасажырка хутка прыступіла да сваіх абавязкаў. Спачатку уважліва вывучала інтэр'ер вагона, пасля пасажыраў, потым кантралёра. Кантралёр вывучаў Шэлі. Шэлі вывучала кантралёра. Ну, дарэчы, дыпламатычныя адносіны былі паспяхова ўстаноўлены. Білеты правераны, прэтэнзій няма. Пасля паспяховай праверкі дакументаў і навакольнага становішча Шэлі вырашыла крыху падсілкавацца. Усё ж інспекцыя вагона патрабуе сур'ёзных энергетычных затрат. Дарэчы, кожны раз, калі едзем па Польшчы на цягніку, дзівімся, наколькі тут развітая чыгунка. За апошнія дзесяцігоддзі ў яе вельмі шмат уклалі і працягваюць развіваць да гэтага часу. Таму складваецца ўражанне, што даехаць можна практычна куды заўгодна. І такое адчуванне, што за апошнія дзесяцігоддзі рэйкі тут праклалі ўсюды, дзе змаглі. А дзе не змаглі, яшчэ плануюць. Карацей, у Быдгашч прыехалі ў поўным складзе. Аліўка, Шэлі, я і дождж. Да Быдгошчу даляцелі хутчэй, чым паспелі маральна падрыхтавацца. Ведаеце што, польскія цягнікі чарговы раз пацвердзілі сваю рэпутацыю. Калі не глядзець у акно, можна падумаць, што стаіш на месцы. А калі глядзець, разумееш, што амаль ужо і прыехаў. Дождж, дарэчы, ад нас не адстаў. Відаць, таксама атрымаў запрашэнне на гэты фестываль. Да пачатку майстар-класаў заставалася ў нас яшчэ 1,5 гадзіны, таму мы адправіліся вывучаць наваколле. Дакладней шукаць месца для абеду, бо культурны чалавек можа жыць без мастацтва некалькі гадзін, а вось без ежы значна менш. У бліжэйшыя дні, 2 дні, нас чакалі майстар-класы, паказы фільмаў, гала-канцэрт і пачастунак. Так што праграма сур'ёзная. І галоўнае, каб Шэлі не вырашыла, што менавіта яе запрасілі на фестываль у якасці ганаровага госця. Быдгашч умее здзіўляць. Напрыклад, тут ёсць трамвай, які даўно нікуды не ездзіць, бо працуе кавярня. Мабыць, вырашыў, што перавозіць пасажыраў занадта стомна, а карміць іх значна прыемней. Наогул, кавярняў тут вельмі шмат, і многія аформлены так, што хочацца зайти хаця б паглядзець. Стары горад таксама аказаўся вельмі утульным. Гуляеш і ўвесь час сустракаеш якіх-небудзь вядомых людзей. Праўда, у асноўным у бронзе. Вось, напрыклад, Мар'ян Рыеўскі. Чалавек, які дапамог разгадаць таямніцу нямецкай шыфравальнай машыны «Энігма». Уяўляеце? Адны людзі ламаюць галаву над паролем ад Wi-Fi, а ён ламаў коды, якія лічыліся практычна неразгадвальнымі. Так што спацыр па Быдгошчы – гэта не толькі прыгожыя булачкі і кафэ. Гэта яшчэ і магчымасць выпадкова сустрэць людзей, якія некалі мянялі гісторыю. Няхай нават сёння яны крыху менш гаваркія, чым раней.
План быў просты пагуляць па цэнтры, але ў нейкі момант навігатар відавочна перахапіла Аліўкіна творчая энергія, бо зусім выпадкова мы выйшлі да філармоніі, хаця я ўжо даўно заўважыла адну заканамернасць. Аліўку ўсё жыццё цягне да музыкі. Калі ў радыусе кіламетра ёсць нешта музычнае, яна нейкім чынам гэта знойдзе, і нават без карты. Так што сустрэча з філармоніяй была практычна непазбежная. Тебе тут падабаецца, Аліўка? О, бачыце, што я і кажу. А вось паглядзіце, што мы тут знайшлі. Гэта ж трэба. Аліўка, я такога яшчэ не бачыла. Ну, у Гданьску, у Гдыні я бачыла такія кіёскі. А тут, вы гляньце, у дрэве. Ну так, бібліятэка такая. Гляньце, як файна прыдумана. Ось так во. Клас. До речі, дайте подобайку, гляньте, яка ідея. Аліва, подобайка. Клас. А, гэта кніжны чарвяк. Аліва, гэта кніжны чарвяк. Адразу. Ну, такі папяровы чоловік. О, прошу. Діалоги. Ну, що тут у нас? Бачиш, що? Але тут не закрыто гэтым шклом. Нехта его зняло, что за люди? Ну, але файно. Зигмунд Мацкевич, доктор Хонорис Кауса. Выбитный хирург. Угу. Вось, дарэчы, мы быццам бы проста выйшлі пагуляць перад майстар-класам, а патрапілі ў нейкую музычна-гістарычную прыгоду. Спачатку філармонія, потым опера, потым зноў нехта вядомы. Прычым знакамітасцей тут столькі, што яны літаральна стаяць на вуліцах, праўда, ў бронзе, і ўжо нікуды не спяшаюцца. Наогул гэта дзіўна. Калісьці гэтыя людзі мянялі гісторыю, стваралі музыку, рабілі адкрыцці, а сёння спакойна назіраюць, як турысты шукаюць, дзе бы паабедаць. Памяць штука цікавая. Часам праходзіць 100 гадоў, а чалавек усё роўна застаецца часткай горада. Хаця, калі шчыра, асабіста я зараз больш думаю пра бліжэйшую кавярню, чым пра вечнасць. Дарэчы, для мяне гэта адкрыццё і некая неспадзянка. Тому што у Бытвашчу столькі ўсяго звязана з музыкай, гэта вось, напрыклад, оперны тэатр, ну, опера. А тут яшчэ ёсць і акадэмія музыкі, і розныя там філіялы. Таксама філармонія, гэта оперны. Дзіўна. Мы на месцы, майстар-класы пачаліся. Я нават не магла сабе ўявіць, што нас спусціць туды Шэлі, але ўсё атрымалася наадварот. Шэлі выклікала такую хвалю замілавання, што, здаецца, яе прынялі нават цяплей, чым мяне. Хаця, ну, як бы, а чаго я сумнявалася? Гэта ж Польшча, тут заўсёды да сабак ставяцца вельмі добра. Наступныя 4 гадзіны удзельнікі уважліва слухалі трэнераў, абмяркоўвалі кіно і абменьваліся ідэямі. А мы, Шэлі, уважліва назіралі. Ну, як уважліва. Я і слухала майстар-клас, Шэлі слухала, не адкрыецца дзе-небудзь пакуначак са смачкамі. У выніку 4 гадзіны праляцелі як 10 хвілін. Асабліва, канешне, для тых, хто быў захоплены такой любімай справай. Смакуе? О! Добра, ім там таксама смакуе. Ось, до речі, в Польщі у любий ресторан можна зайти собі на спокійно. Все, сидіть за столом. Як поважний чоловік. Добре. Слухайте, мы зашли у ресторан польской кухни, и я трохи так у шоку от этих порций. Ось. Это нормально? О, Алина, это нормально? Поляки, скажите мне, это нормально? Шэлі, а тобі подобається вандровка сьогоднішня? Як ти думаєш? Як думаєте, господарство? Чи подобається Шэлі наша вандровка сьогоднішня?
Калі ласка, напишите у коментарях. Шелі. Tak. Napiszę to gospodarstwo. Cały czas warto zadawać pewne pytania. Filmy dlaczego i jak, maszyna czy człowiek. Aliwija Kapacewicz. Gratuluję. Спадабалася, мне вельмі спадабалася гэтая падорож, гэтая наша вандроўка, вельмі спадабалася. Спадабаліся майстар-класы, людзі ўсё правільна на іх казалі. Я упэўнілася ў том, што маладзёж, дзеці, яны ў добрых руках. Вось. Класны горад, дарэчы, Быдгашч. Дзесьці я чула такое меркаванне, што ён трохі недаацэнены. Дык вось я з гэтым вельмі згодна, таму што класны такі старажытны, можна сказаць. Вось. Класныя віды, класныя вуліцы, класныя людзі, шмат, дарэчы, обцакраёўцаў. Вось. Вельмі раю прыехаць у Быдгашч, пазнаць яго карацей. А мы идем далее, вандруем разом с нашим собачком Шелі, с нашим бішончиком. Тому, кто доглядел до этого момента, кому было цікаво, поставьте подобайку и подпишитесь на мой канал. Все, пока-пока и до встречи в новых видео. Ну што, Быдгашч, дзякуй табе за гасціннасць, за прыгожыя вулачкі, за цікавыя сустрэчы, за кафэ-трамвай, які так і не прыехаў на свой прыпынак, за майстар-класы і за тое, што нават дождж у пачатку дня не змог сапсаваць нам настрой. Мы адпраўляемся дадому. Шелі паспяхова прайшла дэбют на чыгунцы, Аліўка пакарыла чарговы конкурс, а я выканала сваю галоўную задачу. Ніхто не згубіўся па дарозе. До новых сустрэч, Быдгашч. І хто ведае, куды нашы дзеці, а заадно і бішон Фрызе прывязуць нас наступным разам. Пока-пока і до новых сустрэч у новых відэа.